Вось гэтыя ўсе кампаніі, схавай бабулін пашпарт, гэтак далей. Ну, памятаеш, Лукашэнку абралі пенсіянеры. Вось у тымсьці і штука, што не пенсіянеры абіралі Лукашэнку. Пенсіянеры якраз галасавалі за Кебіча, таму што ён быў для іх звыклы чалавек з гэтым савецка-партыйным бэкграўндам, прадказальны. Ад яго можна было, ну, ведалі, чаго ад яго чакаць. Лукашэнку абіралі маладыя 30-40гадовыя, тыя, чыё жыццё як быццам бы распланаванае, як было заўсёды ў Савецкім Саюзе, раптам аказалася, ну, так здавалася тады, парушаным, калі навуковыя маладыя вучоныя, урачы, настаўнікі вымушаныя былі станавіцца чалнакамі, ездзіць у Польшчу за таварам, стаяць над дынама, трэсці гэтымі сумкамі, гэтымі кешарамі. Вось. Яны абіралі, ім здавалася, што новае жыццё.